Геранёны. Зараз гэта хутчэй пасёлак, чым вёска. Тут і новае, і старое мяжуюць. Мясцовасць і ціхая, і санлівая. І куток дзіўнай і непаўторнай прыгажосці. Уздоўж вуліц і ладныя мураваныя ці буйнапанэльныя дамы, і звычайныя драўляныя хаткі. У мінулым Геранёны – горад каралевы Барбары, пра што сёння мала хто ведае. Увогуле, ёсць усе падставы разглядаць гэтае, адно са старажытнейшых на Іўеўшчыне ды і ў Беларусі паселішч, як жывую гісторыю нашай зямлі, як скарбніцу тайн, якія маглі значна ўзбагаціць нашы веды аб падзеях у краі і людзях Вялікага княства Літоўскага. Паселішча Геранёны згадваецца ў пісьмовых крыніцах, пачынаючы з першай паловы 15 стагоддзя. У 1433 годзе Жыгімонт Кейстутавіч, вялікі князь літоўскі, падараваў Геранёны разам з дзявенішкамі і меднікамі і цікоцінам Яну Гаштольду. У 1493 годзе вялікі князь Александр пацвердзіў прывілеі на права валодаць Геранёнамі Войцаху Гаштольду, тагачаснаму канцлеру Вялікага княства Літоўскага і віленскаму ваяводу. Мяркуецца, што на рубяжы 15-го, пачатку 16 стагоддзя і быў пабудованы мураваны замак. Польскія гісторыкі і некаторыя беларускія лічаць, што яго заснаваў на пачатку 16 стагоддзя Альбрэхт Гаштольд. Мікола Ткачоў у кнізе «Замкі Беларусі» сцвярджае, што замак пачаў будаваць Войцах Гаштольд, якому кароль Александр у 1493 годзе перадаў Геранёны ва ўласнасць. Від Геранёнскага замка, а дакладней яго руіны, адлюстраваны на літаграфічнай карціне Напалеона Орды, якая датавана другой паловай 19 стагоддзя. Ужо на той час не было аднаго з ранейшых на нашай зямлі замкаў. Зыходзячы з архіўных звесткаў, польскія навукоўцы лічаць, што ўведзены ён быў усё ж у 1431 годзе Пятром Гаштольдам, першым з князёў літоўскіх, прыняўшых каталіцкую веру. Сёння на месцы замка ў Геранёнах і таго не ўбачыў, што 150 гадоў таму ўбачыў Напалеон Орда. Глядзіш на сумна выглядваючыя з зямлі рэшткі пабудовы, і ўсё больш і больш разумееш, які цікавы і каштоўны гістарычны помнік ляжыць заўчаснай руінай. Непрыгодным для абароны і жыцця замак аказаўся ўжо пасля вайны 1654-1667 гадоў. Былі пабудаваны рускімі войскамі дах, сталяванні, падвалы. Пасля 1812 года вялікая колькасць мураванага матэрыялу замка была вывезена на розныя пабудовы ў Ліпнішкі, у тым ліку і для будаўніцтва касцёла. Дарэчы, князем Жыгімонтам Кейстутавічам касцёл у Ліпнішках, толькі драўляны, быў узведзёны яшчэ ў 1411 годзе. Такі незайздросны лёс Геранёнскага замку. Сведкі вельмі важных у нашым краі і ў старажытныя часы падзей і дзейнасці знакамітых людзей Вялікага княства Літоўскага. У Геранёнскім замку прайшлі 4 гады жыцця Барбары Радзявіль. З яе ад'ездам згасла светласць Геранёнаў, якую ўжо больш ніхто не ўваскрасаў. Пераходзілі яны пачаргова з рук у рукі, а ў рэшце рэшт былі аддадзены разам з ліпнішкамі пад кіраванне літоўскай артылерыі. Касцёл, што захаваўся да нашых дзён, пабудаваны ў 1529 годзе па заказу Альбрэхта Гаштольда. Янам Пробачам адрамантаваны ў 1799 годзе пасля пажару. У 1859 годзе пабудавана капліца. Фасад касцёла ўпрыгожаны пілястрамі. Вокны маюць завяршэнні лучковыя, як і скляпенні, шнутры, сакрасці, бакавое памяшканне для захавання культавых рэчаў. Перакрыцці плоскія, арнаментальна размалёваныя сцэны і араічныя праёмы.
Званіца дабудавана ў 1891 годзе. Падлога касцёла цагельная. На галоўным фасадзе і сакрысцях размешчаны тарцы даху, якія закрыты высокімі франтонамі. Касцёл з'яўляецца помнікам рэспубліканскага значэння. Менавіта ў гэтым касцёле ў 1537 годзе малодшая дачка Радзівіла, Барбара, пашлюбавалася са Станіславам Гаштольдам. У 18-19 стагоддзях геранёны належалі магнацкаму роду Корбін-Мілеўскіх. І да сяго часу засталіся ў геранёнах дзе-нідзе рэшткі, а дзе-нідзе і цэлыя пабудовы, застаўшыеся ад іх некалі вялікай усадьбы. Можна шмат чаго казаць, можна шмат чаго паказваць па відэа, але лепш за ўсё прыехаць і сваімі вачыма ўбачыць усю прыгажосць геранёнскай прыроды і ўсю прыгажосць гістарычных помнікаў нашай маленькай, але вельмі багатай на гісторыю радзімы.